А может быть, это связано с тем, что вот после Второй мировой войны, если там все началось заново, то это, в общем, как бы рождение народа вот практически из пустоты. Так, можно сказать и так. То есть во всем этом все это связано со Второй мировой войной. Шмат у чым звязано. Беларусь была самым дэпрэсіўным рэгіёнам. Мы будем говорить про национальную идею. Мы живем в мире наций. Место белорусов у сусвете. Циником выступаю здесь я. Ідея X на Єврорадіо. Вітаю ўсіх слухачоў Еўрарадыё. В эфіры чарговы выпуск праграмы «Ідэя X». Праграмы, падчас якой мы працягваем прамаўляць, фармуляваць і намацваць беларускую нацыянальную ідэю. Як звычайна, вядучыя ў студыі Максім Гаруноў і Зміцер Лукашук. Наш сённяшні госць – кандыдат гістарычных навук, дацэнт, культурны антраполаг Павел Терашкович. Добрый день, спадар Павел. Спадар Павел, вот ёсць такія, працягваюцца спрэчкі нават паміж удзельнікамі нашай праграмы, я ўжо не кажу пра грамадства, па адным вельмі важным пытанні. Я думаю, што вы як культурны антраполаг зараз расставіце ўсе 8 кропак над «і». Все ж таки беларуская нацыя, яна сфармавалася ці не? Яна фармуецца. Яшчэ не? Так, это працэс. А як далёка мы ад заканчэння працэсу? Сказаць цяжка, як пойдзе, так і будзе. А вот если как сейчас идет? Ён ідзе. Не, вот я говорю, вот если с такой же... Такими темпами? С такими темпами, как сейчас. Все нормально, все развиваецца. Працэс ідзе. Ну когда светлое национальное гэта вам ніхто не скажа, таму што, ведаеце, ёсць гісторыя нацыянальных рухаў, яны вельмі добра вывучаныя з заходнімі навукоўцамі. Нацыянальны рух, ён звычайна недзе на маргіналіях грамадскай свядомасці, ціхенька там штосьці робіць, а калі наступае гадзіна X, гэта спрацоўваецца. Калі там пачынаюць рушыцца імперіі, дзяржавы і гэтак далей, тады высвятляецца, што гэта менавіта тая сякера, якая ляжала пад лаўкай. Ну вот глядзіце, где-то ў 20-е гады мінулага стагоддзя такое было адчуванне, што настала гэта гадзіна X. Так. Я нават кажу з аднаго боку пра Беларускую Народную Рэспубліку, а з другого боку, калі вот яна ўжо перастала існаваць, савецкая Беларусь, польская Беларусь, так бы мовіць, ці заходняя Беларусь, подняли галаву тут у савецкай Беларусі, развіццё, там паэзія, літаратура, культура, там цэлыя экспедыцыі, якія ездзілі па рэгіёнах і беларусізавалі Беларусь. Уздым. Потым 37-й год і ўсіх пад карышок. І было такое. Так? І ўсё на гэтым ўсё і скончылася. Не, на гэтым же не скончылася. Глядзіце, і потым рэзалі пад карашок. Паглядзіце Беларусь пасля Вялікай Адчыннай вайны. Гэта такая інтэлектуальная пустыня, так? А потым нешта такое адбывае, нейкі цуд у канцы 70-х гадоў. У Савецкім Саюзе абсалютна такая железабетонная ідэалогія ўсё пад сабой замуравала, раптам узнікае нацыянальны рух новы. І узнікае ён у гарадах. І тое, што сёння Беларусь незалежная, гэта вынік таго самага руху, які ўзнік у самым канцы 70-х гадоў. А можно сказать, что в 1945 году история Беларуси началась заново? Так, можно и такое сказать. Потому что страты Беларуси, а ніводная краіна ў свеце так не пацярпела, як Беларусь падчас другой сусветнай вайны. Я просто для контрасту, я зараз под вялікім такім уражаннем читаю фінскую книгу. Яна толькі ў гэтым годзе выйшла на рускай мове. Яна называется «Сталин и лёс Фінляндіі». І там шмат адкрыццёў для мяне ў тым ліку. Другая сусветная вайна, у якую вляпалася Фінляндія на баку Гітлера. Падчас гэтай вайны фінаў было забіта у войску 100 тысячаў чалавек. Як вы думаеце, якія страты грамадзянскага насельніцтва? 2000. Усяго. Пачалася вайна, яны ўсіх эвакуіравалі. І страты мінімальныя. А ў нас якія? Гэта проста кашмар. Іншай другой такой краіны, як наша, у свеце няма, якая б настолькі моцна пацярпела ад другой сусветнай вайны.
А можно сказать, что вот общее такое претензия к белорусскому национальному движению, вот мы тут давно уже года два сидим, тут слушаем, о том, что оно очень какое-то слабое, вялое, вот как-то вот периодами то оно есть, то оно нет, рассыпается, такое прозрачное, мерцающее. А может быть, это связано с тем, что вот после Второй мировой войны, если там все началось заново, то это, в общем, как бы рождение народа вот практически из пустоты. Так, можно сказать и так. То есть во всем этом все это связано со Второй мировой войной. Шмат у чым звязана. Тут можна было больш пра гэта размаўляць, таму што ведаеце, калі вось чыталі мой артыкул, я там пісаў пра тое, што напрыканцы 19 стагоддзя, калі ўзяць вось заходнія межы імперіі расійскай, Беларусь была самым дэпрэсіўным рэгіёнам. Это так. А вот Молдова была больше развита в экономичных адносінах. Таму і слабы был нацыянальны рух. Тут усё звязано. Узровень мадэрнізацыі, узровень урбанізацыі, колькасць адукаваных людзей і гэтак далей. І калі мы возьмем пасляваенны перыяд, паглядзіце, першы перапіс пасля вайны 59 год. Колькі людзей жыло ў гарадах? 30%. Это аграрная краіна. Адна з самых адсталых, зноў жа такі, у заходняй частцы Савецкага Саюза. І ўсё пачыналася наново. Гэта сапраўды так. А что сделать для того, чтобы ускорить процесс? Нужны университеты? Ведаеце, ёсць, дакладней был такі выдатнейшы навуковец брытанскі Эрнст Гельнер, як Карл Маркс у марксізме, так і Эрнст Гельнер у вывучэнні нацыяналізму. І Гельнер, ён параўноўваў нацыянальную дзяржаву і культуру як мужчыну і жанчыну. І ёсць такі крылаты сказ, што кожнай жанчыне патрэбны муж, пажадана свой уласцівы. А абсалютна падобным жа чынам кожнай нацыянальнай дзяржаве патрэбная свая культура. Даруйте, кожнай нацыянальнай культуры патрэбная свая дзяржава. Пажадана свая ўласная. І вось у нас гэтая сітуацыя, што у нас, нібыта мы хрысціянская краіна, так, шматжонства у нас не дазволена. А тут атрымліваецца, што муж адзін, а культуры дзве. І мовы дзве. Хаця, зноў жа такі, што значыць две мовы? Вось калі у нас кажуць, што двухмове, я з гэтым не здольны пагадзіцца. У нас адна мова і там з нейкімі капейкамі. Вось две мовы, это павінна быць две. А так атрымліваецца, што две мовы, гэта азначае, што той, хто не ведае беларускую, можа ей не ведаць, таму што у нас две мовы. Вось, так што трэба вось пачынаць з гэтага. Запісана ў Канстытуцыі две, значыць, павінна быць две. То есть до университета нужно, чтобы белорусы начали учить белорусский язык? Не, так даруйте, тут ситуация у тым, что все белорусы, не только Беларуси, все, кто жыве у Беларусі и кто ходит у школу, вывучают беларускую мову. Зараз ніхто нікога не вызваляе. Это не 70-е, 80-е годы, калі бацькі писали заяву и все, можно было гэта не. Зараз вывучают усе. Вось. И калі прыйдзецца пераходзіць, то это не такое великое пытанне. Это вось часто параўноўваюць Беларусь и Ирландию. Ось, так ірландцу перайти на ірландскую мову значна цяжэй, таму што паміж ірландскай і ангельскай розніца вельмі вялікая. А тут мовы блізкія. І шмат ёсць прыкладаў. Ведаеце, у меня такое назіранне ёсць, я его называю эфект Анісім. Ось, Алена Анісім, старшыня таварыства беларускай мовы. Вось прыклад. Сабралася тусовка інтэлектуальная ў Мінску. Усе размаўляюць на рускай мове. Прыходзіць Анісім, выступае, і пасля гэтага бачна, што ім цяжка. Але Анісім, значит, трэба размаўляць па-беларуску. І ўсё вспамінае, што яны гэта могуць рабіць. Гэта не так цяжка, не так складана. Я вот у падтрымку просто прыгадаю гісторыю, калі першае пасяджэнне гэтага вот зараз, нібыта новаабранага парламенту, і там вот дзяўчына маладая Марыя Васильевич, і я да яе падыходжу і бяру яе інтэрв'ю. Я з ёй гавару па-беларуску. Яна мне адказвае па-руску. Хвілінаў 15 мы з ёй размаўляем. Потым я ёй задаю пытанне пра яе стаўленне да больш паглыбленага і больш пашыранага вывучэння беларускай мовы ў школах і ў іншых навучальных установах. І яна пераходзіць на беларускую мову, адказвае мне раптам.
Вы зараз тэзу Олега Трусова паўтараеце пра тое, што калі раптам заўтра Лукашенко загаворыць па-беларуску, то праз 2 тыдні загавораць усе міністры, праз месяц загавораць усе чыноўнікі, а праз год-два загавораць усе беларусы. Цалкам згодна. Гэта можна зрабіць. Беларусы вот як начальнік, так і мы. Ну, гэта ёсць, ведаеце, но ёсць такі стэрэатып, што вось беларус цураецца сваёй мовы і ось ідэнтычнасць там не та самая не выбудавана. На самай справе ўсё гэта ёсць. Але вельмі далёка схаваная. То есть гэта вось асаблівасць паводзінаў беларуса, якія з пакалення ў пакаленне перадаюцца. Я часта прывожу такі прыклад. У сярэдзіне 19 стагоддзя беларускі этнограф Павел Шпілеўскі, ён працаваў у Мінскай губерні, сустрэў селяніна, яго спытаўся: якой ты веры? Як ён адказаў? Казаў, што раней быў польскай, а зараз, здаецца, рускай. Ён не ўпэўнены. Вось у гэтым, здаецца, вось вельмі шмат чаго сказана. Не таму, што ён не ведае, якой ён веры. Ён не ведае, што гэтаму пану трэба. Ён не ведае дакладна, што яму адказаць. І гэта такі культурны генетычны код, бо колькі войнаў пракацілася праз Беларусь, яны прывучылі да таго, што трэба прыстасоўвацца, каб выжыць. Вось у чым справа. І таму тут как бы хто ты па нацыянальнасці і так, а не ведаеш, хто пытаецца, і думаеш, скажаш паляк, а можа гэта рускі заб'юць, скажаш рускі, а гэта паляк, а скажаш беларус, то можа з абодвух бакоў заб'юць. Тут менавіта так. А в каких странах вот ситуация примерно такая же, ну или близко такая, как в Беларуси? Ведаеце, ну, дакладна такой, ну, напэўна, толькі ў Ірландыі. Іншых прыкладаў я не ведаю. То есть ёсць краіны ў Европе, дзе некалькі дзяржаўных моў, тая ж самая Бельгія з французскай, фламандскай ці нідерландскай, там ёсць праблемы. Ёсць Швейцарія, дзе 4 дзяржаўныя мовы, але там іншая сітуацыя. Тут сітуацыя, калі ў народа нібыта дзве мовы. Вось апроч Ірландіі больш іншых такіх прыкладаў няма. Ёсць яшчэ з некаторымі такімі, ну, вось акалічнасцямі мова вышэйшай адукацыі. Ёсць прыклад Мальты, мальційцы, яны размаўляюць на мовах блізкіх да арабскіх, але універсітэт працуе на ангельскай мове, таму што гэта каланіяльны брытанскі універсітэт, як там заклалі, так яно працуе. Тое ж самае на Кіпры. Нібыта грэцкая мова дзяржаўная, але большасць універсітэтаў працуе на ангельскай мове. Ну і ў Ірландыі, там таксама універсітэты ангельскамоўныя. Вось ва ўсіх іншых еўрапейскіх краінах працуе правіла. Ось одна держава, одна мова, одна культура. Ну, Фінляндія ёсць таким выключэннем, там 2 дзяржаўныя мовы, але трэба ведаць, што шведская мова – гэта мова меншасці. Яна, ну, і тэрытарыяльна яна абмежавана, і колькасна яна абмежавана. Хаця, конечно, гэта, ну, на пэўнай ступені для беларусаў Фінляндія вельмі добры прыклад. Бо 2 мовы там азначаюць 2 мовы. Гэта азначае, калі вы працуеце на дзяржаву, калі вы чыноўнік, калі вы настаўнік, калі вы прафесор універсітэта, калі ласка, кожныя 5 год вы павінны здаваць іспыт і па фінскай, і па шведскай мове. Вы можете шведскай нават не карыстацца. Мне шмат хто з маіх знаёмых прафесараў фінскіх казалі, што я ўвогуле магу там гадамі не пачуць вось жывого шведскага слова, але тым не менш закон ёсць закон. Гэта трэба рабіць. Так што вось калі ласка прыклад такі. Ну і калі вось вернуцца да Фінляндіі, вельмі такой красамоўны прыклад, бо фіны яны фармаваліся як нацыя этнічная на падставе сваёй мовы, на падставе асаблівасці сваёй культуры. І ў 1863 годзе Александр II ён загадаў, каб шведская і фінская мова мелі роўныя правы. І што? Нічога не атрымалася. Абсалютна. У 18 годзе Фінляндія стала незалежнай краінай, ўсё роўна шведская мова, як калісьці ў нас польская. Шведская мова дамінавала дзесяцігоддзямі ажна да 50-х, 60-х гадоў. Вось калі Урха Калева Кекканен прыйшоў да ўлады, а ён был, шчыра кажучы, ну, чымсьці падобны на дыктатара з вельмі такой моцнай улады. Тыповы патрыёт Фінляндіі, вось ён прымусіў, закон, дарэчы, пра тое, што фінская мова павінна быць в універсітэтах, был прыняты ў 37 годзе. Але ўсё роўна, пакуль
пакуль Урха Калева-Кекканен гэтага не зрабіў, фінская мова в універсітэтах не перамагла. То есть вось калі ласка, спатрэбілася там каля 100 гадоў, калі са становішча фармальна роўных моў прыйсці да таго, каб фінская мова заняла належнае месца ў грамадскай сферы. А вот страны, у которой национальное движение, да, вот, ну и вообще национализм в таком же темпе двигается, как у белорусов, ну, схожим, например. То есть так, чтобы вот все это было как-то с большими задержками, с опозданием, с остановкой. Ведаеце, ёсць такі выдатны даследчык чэшскі Мирослав Грох, які ў свае часы зрабіў класіфікацыю нацыянальных рухаў і вылучыў так званыя ступені АБЦ, ось прыступкі, па якім кожны нацыянальны рух ідзе. І ён кажа, ну ёсць старыя нацыянальныя рухі, той же самы шатландскі, які пачаўся значна раней за беларускі. І што? Ну, ёсць пэўная форма нацыянальнай аўтаноміі, ёсць нацыянальны ўрад, ёсць нацыянальны парламент. Все равно незалежнасці няма. Мы можем параўноўваць беларусаў, напрыклад, з бритонцамі. Вось некалькі гадоў я сутыкнуўся, был на канферэнцыі, паслухаў даклад пра нацыянальны рух бритонцаў, і ну, там, калі замест бритонцаў паставіць беларусаў, ну, будзе папросту ідэнтычна. Ось. І таких народаў, ты ж самыя каталанцы, колькі яны ўжо не дзесяцігоддзямі, стагоддзямі змагаюцца за сваю незалежнасць, і пакуль што нічога не атрымліваецца. Так што мы не ў адзіноце абсалютна. То есть белорусы – это шотландцы, которым повезло получить незалежность? Так, ёсць такое. Я б сказал, хутчэй не шотландцы, а фіны. Калі вернемся да пачатку нашай размовы і пра тое, што ўсё ж такі беларуская нацыя яшчэ фармуецца, фармаванне не завершанае, а калі завершыцца яшчэ цяжка, ніхто не скажа. А ў такіх умовах вот гэтай недафармаванай неданацыі нейкая нацыянальная ідэя патрэбная ім? Ой, ведаеце, вот я калі чую нацыянальная ідэя, то хочется взяться за пісталет, потому что колькі ж можна яе шукаць. Гэта, ведаеце, ўсё роўна нацыянальную ідэю шукаць, все роўна, што шукаць папараць кветку. Вось вы ведаеце, як папараць кветку знайсці? Ну, ноччу пайсці... І нічога вы не знойдзеце. Таму што той, хто наўмысна... Это залежыць ад таго, з кім пайшоў. Не. Той, хто наўмысна... Вось трэба ведаць свае фальклорныя карані. Той, хто наўмысна ідзе ў лес па папараць кветку, ее ніколі не знойдзе. Она ніколі не открывается тому, хто яе шукае. І открывается тому, хто выпадкова пашоў у лес. І хто ў адчаі, хто страціў усялякую надзею абсалютна. Вось тады яна такому чалавеку открывается. Прыкладна тое ж самае з нацыянальнай ідэяй. Што такое нацыянальная ідэя? Што мы шукаем? Нейкі прыгожы слоган, які вось мабілізуе нацыю. Я не ўпэўнены, што мы яго знойдзем. Вось. Па-другое, не трэба яе шукаць. Яна ўжо даўно нацыянальная ідэя створана. Яна вельмі проста фармулюецца, і не толькі ў беларусаў, ва ўсіх навакольных народаў. 135 гадоў выдаўцы часопіса «Гоман». Это был часопіс, які выдавалі беларускія народнікі, дарэчы, на рускай мове, але нацыянальную ідэю яны сфармулявалі абсалютна дакладна. І гаворка пайшла пра тое, што кожны народ, які мае асаблівасці сваёй культуры, мусіць мець свой урад. Тое ж самае беларусы. Все. Вось гэта нацыянальная ідэя. Як яна адлюстроўваецца? Эрнест Рэнан, вось, дарэчы, тэарэтык нацыяналізму, якога забылі, зараз зноў вспомнілі, зараз он зноў папулярны. Ён казаў, што нацыянальная ідэя – гэта набор тых святаў, якія мы разам святкуем, і тых нацыянальных герояў, якіх мы шануем. Все. Вось і ўся нацыянальная ідэя. Вось, я бы прапанаваў не пра нацыянальную ідэю сёння размаўляць, а размаўляць лепш было бы пра беларускую мару. Вось як ёсць American Dream, так павінна быць беларуская мара. Вот што такое беларуская мара сёння? Чаго хочуць беларусы? Вось гэта было бы значна цікавей. Давайте пагаворым. Вот на ваш погляд, якая яна беларуская мара? Яна існуе? Ну, апроч гэтай мары, каб у суседа карова здохла. Ведаеце, беларуская мара, як бы тут лепей гэта сфармуляваць. Першае, я б хацеў бы, вось, калі гаворка пойдзе пра мару, то трэба браць прыклад з Каліноўскага і не казаць пра мову.
і, магчыма, хопіць уже пра мову. Вось у Каліновскага, калі возьмеце мужыцкую праўду, там няма ніводнага слова пра тое, што трэба мову шанаваць. Вось, і... Чаму это? Шануйте вашу мову вашу, каб не умерлі. Так это Богушевич. Не будем блытаць. Вот. Гэта праз десяткі гадоў адбылося. У Каліновскага гэта няма. Каліновскі па-беларуску размаўляе з сялянамі пра тое, што ім баліць. А про что им болит? Потому что земли нема, справедливости нема, податки великие, у рекруты забирают десятки селянских сынов. Вот про что он сказал. И сёння говорил, так это ж про мову так само. Так вот и сёння трэба по-беларуску казать про тое, что болить людям. Это самое галоўнае. А галоўнае для большасці беларусаў тое, як сёння выжыць. Вось про гэта трэба казаць. Як выжыць на гэтыя заробкі ў гарадах і як выжыць, увогуле у нас 22% людзей, і ў асноўным ж гэта ж беларусы, яны жывуць у вясковай мясцовасці. Як яны там выжываюць? Калі я чытаю, што у некаторых гэтых кааператывах заробкі па 60-70 рублёў, гэта што? Гэта атрымліваецца $2 на дзень? А калі ў гэтых людзей яшчэ ёсць дзеці, то гэта ўзровень афрыканскай галечы. Вось пра што трэба казаць. Трэба казаць пра тую ж самую справядлівасць. Кожны раз, калі вось я прачытаю пра гэтыя 60 рублёў, а потым еду па Мінску і бачу новую Тэслу ці новы Бэнтлі. Вось, я не пра тое, каб вось гэты Бэнтлі падзяліць на 9 400 000 частак і раздаць кожнаму беларусу там па нейкаму шурупу. Тут праблема ў другім. Навошта гэтаму чалавеку гэты Бэнтлі? Гэта ўсё роўна, што грошы закапаць у зямлю. Ці дакладней гэты Бэнтлі разбіць аб нашыя дарогі. Гэтыя грошы можна было бы ўкласці ў вытворчасць. Даць людзям працоўныя месцы. А значыць, сітуацыя такая, што сэнсу ўкладаць гэтыя грошы ў вытворчасць няма. Вось у чым справа. І зараз наша сітуацыя, паглядзіце, у нас валавы ўнутраны прадукт на чалавека трошкі болей за $5,500. А сусветны ўзровень 10 000. Паглядзіце, як мы выглядаем у Европе. Хто за нами засталіся? Мы дзесьці там на 5-м ці 6-м месте з канца. Украіна, Молдова, Боснія, Герцеговіна і, здаецца, Косово. Все. Вось гэтым трэба займацца. То есть людям патрэбныя, нам уже 20 з нечым гадоў кажуць пра тое, што нам не патрэбныя нам грамадзянскія свабоды. Галоўнае для чалавека гэта права на труд, так, на працу. Так дзе яна, гэтая праца? Яе ж няма, апроч вялікіх гарадоў. Вось пра што трэба казаць. І, на мой погляд, беларуская мара сёння гэта жыць па-людску. Вось я бы сфармуляваў гэта так. Я зараз вас справакую. Добра. Вось атрымліваецца так, што беларуская мара гэта чарка і шкварка. І галоўны ідэолог беларускай мары Лукашенко. Но гэта значна болей, чым чарка і шварка. Гэта па-першае. І па-другое, у тым, каб годна жыць, нічога дрэннага няма. Тут іншая справа. Каб годна жыць, трэба інакш падыходзіць да гэтай краіны і да гэтага грамадства. І вось глядзіце, колькі дзесяцігоддзяў проста шалёныя грошы ўкладалі ў сельскую гаспадарку. І што? І што там людзі зарабляюць? Што з гэтага? Укладалі грошы ў свіней, укладалі грошы ў кароў. Так сёння ж гэта не працуе. Сёння працуе тая краіна добра, там, дзе развітая вышэйшая адукацыя і развітая навука. Паглядзіце, вось я ў мінулым годзе был у Даніі. Маленькая краіна, 5,5 мільёнаў чалавек. Валавы ўнутраны прадукт дзесьці ў 7 разоў большы, чым у нас. І гэтая дзяржава кожны год выдаткоўвае $2 800 000 000 на развіццё універсітэцкай навукі. Толькі навукі. Не ўсё адукацыя, на адукацыю ідзе болей. Таму што галоўнае сёння гэта разумныя людзі. Будуць разумныя людзі, будзе ўсё астатняе. І свінні будуць дагледжаны, і каровы ў належным стане. Вось у чым справа. А ў нас навуку фактычна ўбілі. Яе нема. Моладзь туды не ідзе, абсалютна. Зараз дабіваюць вышэйшую адукацыю. Кажуць там, у адукацыі все добра. І, ведаеце, вельмі часта кажуць, вось была савецкая адукацыя, яна была лепшая ў свеце. Ну, добра, давайте так зробім. Калі быў Савецкі Саюз, сярэдні заробак был 120 рублёў. Дацэнт атрымоўваў 250.
а прафесор 500. Давайте зробім сёння вось так, як было пры савецкай уладзе. Вось так. Беларуская мара гэта дабрабыт. Так. Выдатна. Але вот вы пачалі нашу размову пра мову, пра гісторыю. Якое дачыненне мова гісторыя мае да дабрабыту? Тут усё вельмі проста, таму што, ведаеце, культура і мова ў тым ліку гэта тое, што стаіць паміж чалавекам і прыродай. Гэта тое, што яго да гэтай прыроды прывязвае. Вось. І у нас гэта вось тое, што дае не просто прагматычную сувязь, а сувязь такого інтымнага характару. Тое, што вось, як вельмі часта мы чуем, гэты кавалак зямлі. Да не кавалак зямлі. Гэта наша радзіма, гэта родны кут, гэта матчыная земля. Вось гэта робіць культура. Так у нас уся гэтая культура, яна напісана на беларускай мове. Скажите, калі ласка, у нас есть рускамоўныя пісьменнікі, якія былі бы роўныя таму же Быкаву, ці Аркадзю Кулешову, ці Гілевічу. Для іх няма. Усё напісана на беларускай мове. Спадзяемся, што Алексіевіч нашу праграму не паглядзіць. Вось. Алексіевіч гэта іншая справа. Алексіевіч гэта савецкая пісьменніца, давайте вось да яе так ставіць. Але з вялікай павагай. Гэта пісьменніца з той генерацыі, які вось фактычна Савецкі Саюз разбурылі. А вы, когда перечисляли ваши примеры о том, в какой стране белорусы хотели бы жить, вы перечислили, значит, был Советский Союз, заработок профессора в 5 раз больше среднего заработка по стране. И перечислили Данию, и Финляндия еще была. Так. Правильно я понимаю, что вы бы хотели, чтобы, с вашей точки зрения, белорусы хотели бы, чтобы здесь был такой скандинавский социализм? Я думаю, что так, таму што вось па ладу мыслення беларусы шмат чым падобныя на скандинавскія народы і увогуле асабліва возьмем Фінляндію. Фінляндія, Беларусь, прыродныя умовы. Фінляндія, шчыра кажучы, яны ж горшыя, чым у нас. Ось. У нас хоць нейкая там не вельмі урадлівая глеба, все ж таки ёсць. А там балоты, каменні, лесы і больш нічога. А вось ні нафты, ні газу, ніякіх ресурсаў няма. Вось. Шмат мы чым падобныя да схільнасці да злоўжывання. Нават не ведаю, хто больш нават прадвінуты, беларусы ці фіны. І тым не менш, Фінляндія зараз уваходзіць у дзесятку самых шчаслівых нацый свету. Не абавязкова быць заможным. Ёсць шмат заможных краінаў, якія не вельмі шчаслівыя. А вось фіны, яны і заможныя, і шчаслівыя адначасова. Чаму? Таму што ў пэўны час, 70-х гадоў, яны ўкладалі мэтанакіравана грошы ў сваю адукацыю, і гэта атрымалася. То есть было бы хорошо, если бы... То есть когда Беларусь начнет возрождаться, здесь будут строить университеты, будут строить школы, реформа образования. Это то, с чего нужно начать. Правильно понимаю? Я думаю, что так. Самое главное – это вызначить приоритеты. Потому что, что б там ни казали, але адукация, культура, яна финансуется вось рэшткамі того, что засталося от заводов, что засталося от коровников и гэтак далей. А ўсё павінна быць наадварот. Университет, навука павінны быць на першым месте. Добра, мы зараз выходзім да беларускага народа і кажам, мы вам не несем нацыянальную ідэю, мы вам прынеслі беларускую мару. Беларуская мара – гэта дабрабыт. Жыць па-людску. Жыць па-людску. Так усе скажуць, такі мы за гэта. Але чаму у такім выпадку гэтая мара не апануе да такой ступені беларусамі, каб запаліліся вочы, каб яны як амерыканская мара рухае амерыканскім грамадствам, не рухала беларускае грамадства. Што гэта беларускае нейкі менталітэт перашкаджае авалоданню гэтай марай усімі людзьмі? Ці нейкая такая перашкода ў якасці некага ці нечага стаіць і не дае? Па-першае, трэба сюды яшчэ дадаць, што каб жыць па-людску, трэба, каб усё было па справядлівасці. Гэта можа гучаць неяк як камунізм такі наіўны, але на самой справе поспех скандынаўскіх краін у тым, што яны ўсім даюць роўныя шансы.
гэтыя роўныя шансы дае высокаразвітая асвета. І фінская школа ў Хельсінкі дае такі ж ўзровень асветы, як школа ў лапландскай вёсцы. Вось у чым справа. Кожнаму даць магчымасць. Нават пры гэтым яны прыйшлі да высновы, што каб прадстаўнікам бедных пластоў насельніцтва дасягнуць узроўня багатых, патрэбна 4 генерацыі, нават у тых умовах. Так у іх гэтая мэта рэалізуецца ўжо на працягу дзесяцігоддзяў. А нам трэба пачаць пра гэтае казаць. Каб жыць па-людску, трэба жыць па справядлівасці. А гэта азначае не абрабаваць кагосьці, не падзяліць усё, а каб усім дзецям даць роўныя шансы. Вось у чым справа. І такім чынам мы вяртаемся да той нацыянальнай ідэі, пра якую вы сказалі, якая была апісаная яшчэ больш за 100 гадоў таму. Гэта урад. Будзе урад сапраўдны, які мы выбралі дэмакратычным шляхам праз празрыстыя выбары і сумленныя, то і будзе ўсё далей? Безумоўна, менавіта так. Інакш быць не можа. Слушайте, а откуда тогда Лукашенко взялся? Что? Откуда тогда Лукашенко взялся? Я вам патлумачу, чаму менавіта Лукашенко ў 94-м годзе прыйшоў да ўлады. Яшчэ раз, то есть вось гісторыя Беларусі там з канца 19 стагоддзя. Самы адсталы дэпрэсіўны рэгіён на захадзе імперіі. Савецкі Саюз тое ж самае. Міжваенная Польша, заходняя Беларусь. Гарадское насельніцтва нават скарачалася. Усходняя Беларусь, БССР. Трошки там давалі грошы. І то у Мінску заводы не будавалі. Будавалі на ўсходзе, бо лічылася, што гэта памежы і невядома, што тут будзе. Вось, пасляваенныя гады. Таксама, вось пачалі там трактарныя, аўтамабільныя, выбух сапраўднай урбанізацыі і індустрыялізацыі Беларусі, гэта 60-е, 70-е, 80-е годы. Чаму? Потому что беларусы прыйшлі да ўлады. Паглядзіце, Кирилл Мазуров, он фактычна першы этнічны беларус, першы секретарь Кампартыі Беларусі. Да гэтага все, кто заўгодна. Вось. І людзі там па некалькі месяцаў, па некалькі гадоў усяго былі на гэтай пасадзе, і потым яны ўходзілі кудысьці далей, і гэта ім было нецікава. Мазуров і асабліва Машэраў яны выцягнулі саюзнага цэнтру, як тады казалі, просто шалёныя інвестыцыі. 40 мільярдаў рублёў, гэта зараз як 40 мільярдаў даляраў, толькі за 15 гадоў, гэта вось 70-е, пачатак 80-х гадоў. І паглядзіце, у 59-м годзе 30% толькі жыве ў гарадах, а канец 80-х уже 67%. То есть значная частка людзей з вёскі, яна пераехала ў горад. І тое, што адбылося для іх, гэта быў сапраўдны цуд. Чаму? Таму што яны беглі з тых сталінскіх калгасаў, у якіх яны амаль што былі прыгоннымі людзьмі. Бо у калгаснікаў не было пашпартоў. Калі няма пашпарту, няма дзе паставіць прапіску. Калі там хлопец ці дзяўчына хацелі паехаць у горад вучыцца, трэба было ў старшыні калгаса прасіць дазвол, каб атрымаць паспарт. Хрушчёв гэта ўсё ліквідаваў. Вось людзі паехалі ў гарады. І вось з таго прыгоннага жыцця калгаснага, дзе яны самі сябе забяспечвалі, там натуральная гаспадарка фактычна была для селяніна. Ён трапляе ў горад, там 8-гадзінны працоўны дзень, там гарантаваны заробак. Там людзі жывуць некалькі год у інтэрнаце і атрымліваюць бясплатна кватэру з вадой, з каналізацыяй, гарячая, халодная, электрычнасць. Яшчэ некалькі гадоў з'яўляецца тэлевізор, там халадзільнік і гэтак далей. Для людзей гэта быў цуд сапраўдны. І Беларусь, вось яна у мазураўскую, асабліва машэраўскую эпоху, яна ператварылася ў адну з самых перадавых рэспублік Савецкага Саюзу. І калі Лукашенко гэтым людзям казаў, што мы вернемся ў Савецкі Саюз, гэта абсалютна зразумела, што яны яго падтрымалі. Так што тут нічога выпадковага няма. Будзем тады падводзіць вынік нашай праграмы. Першая тэза, якая мы пачулі ад нашага госця, што не трэба нейкую нацыянальную ідэю несці, трэба прынесці беларусам ці даць магчымым беларусам праявіць сваю беларускую мару, якая па выніку гучыць як? Жыць па-людску, жыць па справядлівасці. Вось так. З беларускай мовай,
Безумоўна, памятаючы да. пра гісторыю і Пра не адварочваючыся ад культуры. Так. І тым больш, што нацыянальная ідэя даўно ў нас сфармулявана. Гэта ўсё ўжо ў нас існуе, і святы, і героі, і ўсё яно прыдасца, але галоўнае, каб людзі жылі па-людску. І ўсё тады у нас будзе добра. Такі вось падаруначак, ну, відаць, бачыце, не прадбачылі, трэба тады напісаць Мара Ікс, але тым не менш такая праграма і такі вось адмысловы кубачак ад Еўрарадыё нашага партнёра крамы «Сымбаль-бай» вам на памяць. Дзякуй вялікім. Павел Церашкович, Максим Гаруноў, Зміцер Лукашук. Слухайце і глядзіце нас. Ідэя X на Еўрарадыё.